Старыкова. Старыков і прабіць нават можа з такой пазіцыі, але аддае направа. Што прыдумае Рыгбаджыеў? Навес! Навес! Януш! Мяч у Крумкашоў і Другой лігі. Ведаюць яны, як трэба забіваць, таму уважліва трэба быць з імі нашым абаронцам. Добра, што зараз яны мяч перахапілі і будзем атакаваць. Ай, якая памылка, Атака. Арсень Старыков, што прыдумае Арсень? Арсень на Цвяткова, Цвяткова губляе мяч. І зноў Арсень. Як быццам у цэнтры поля Арсень літаральна ўсюды. штрафнога майданчыку, і ў іх гэта, да жалю, не атрымліваецца. Так, і зноў адбор. Ростислав Серый, Ростислав. Магчымасць атрымаць досвед і заявіць пра сябе, каб прабіцца далей у больш высокія па сваім статусе клуба. Там часам атака Дынама. Ну, конечно ж, варта паважаць гульцоў і ведаем, што... Але ж гэта потым зараз быў небяспечны момант. На галаву нашым гульцам. Паглядзім, што зараз. Вельмі шмат у нас гульцоў на дальняй штанге. Так. Крыху, здаецца... Але мяч пераходзіць у ногі Дынама. Шмат з мячом нашай цэнтральнай абаронцы. Так, ёсць атака, ёсць Коскі. Коскі, Ягор? Ну неяк яны зусім не паразумелі. Да рэчы, хачу адзначыць, з якім спакоем Неджы гуляе, як ён, не глядзячы на прэсінг, не дае граць, а тым часам Ростислав Серый спрабаваў. Ось мяч Крумкачы. Літаральна пару секунд і каманды губляюць мяч. Будзе стрэл у штрафны майданчык, ёсць, і добра грае правымі спосабамі зачапіцца за мяч Крумкачы, і ў іх гэта атрымліваецца, і зараз мы назіраем чарговую атаку. Дужа высока паляцеў мяч, лепшых результатаў. А тым часам Коскі спрабаваў зрабіць навес, і ён прайшоў. Крыху не хапіла Арсеню. Але... Дынамо навешвае. Ідзе закід. Ай-яй-яй, перадача і за снег, які таксама, ну, скажем так, не спрыяе тому, каб гульцы маглі сябе паказаць на поўную. Владимир Федюкевич у штрафной. На сваю пазіцыю. Трэба больш высока сустракаць соперніка. Дабішук. Ну, павінен тут спраўляцца Дабішук. Ён гэта робіць. Так, выдат. Ёсць таксама і Кирилл Шчэрбін, таксама можа скласці канкурэнцыю. Таму у нас набор брамнікаў такі даволі сур'ёзны. Сабраўся навес. Шук. Нарэшце мы атакуем. Нехто піша ў каментарах. Известный китайский вратарь Ку Дзин. Хорошее усиление. З-пад яго і пераходзіць у сваю контратаку. Так, Ростислав Серый. Януш, Полове суперніка. Так, трэба больш актыўна атакаваць. І Старыков. Старыков з мячом. Прокидываў цэнтр. І ёсць. Вырашае Алексей. Гол. Пробуе развіваць гульню і... Давуд Арыбгаджыеў. Што ж зробіць Давуд? Спрабуе ён навазіць гульца Дынама. Делае стрэл і... Старыков на Арыбгаджыева. Арыбгаджыеў. Баранаў. Што зробіць Барану? Крэатыўны вельмі футбаліст. Масна па за гульнёй і стрэл. Цікава за ним назіраць. І зарабляе ён кутнік. Ідзе падача. Чапляецца мяч. Януш. Ідзе атака і не атрымалася. На жаль, Алексей Баранаў. Другім тэмпам спрабуем атакаваць. Старыков. Як навазае перадачу. Ідзе стрэл і... А здесь Крумкачы. І здаецца, момант не страшны. Які фінт. Давуд прастрэл. На жаль, не атрымалася. І Дынамо спрабуе перайсці контратаку. Здаецца, гэта ў іх атрымоўваецца. Які ладны падкат. Але ж ўсё адно не падабецца на пажар і... Будзе цягам сезону толькі больш і больш. Марозік на фланг. І гэта Тамковіч. Прастрэл, магчыма, будзе. Даецца. Шчыра кажучы, не лічыў іх колькасць.
Що ж буде зараз? Тамкович на Морозика. Морозик. Б'є Морозик і Максима Катакол буде. Може таки, гульня йде. Чому б не працягваць атакавати, не поліпшати свій настрой, не помстити за той гол, який ми пропустили. Гоцман не атрымалася, на жаль. Баранов, добра, йди, Морозик, все добре, треба працягваць. Морозик на Гоцмана, Гоцман на Баранова, Гоцман прострел. Ай, криху не хапає до поля. Але ж який? І треба, Гоцман, треба розвивати гэту атаку. Перспективно. Гоцман, прострел. Ай, нікого не було. Зрабіць гэта вы можете, я нагадваю, па спасылцы у апісанні гэтай трансляцыі. Тым часам мы назіраем небяспечны момант і... Чарговы у гульні. І зараз Баранов з мячом. Баранов, пригожа, дзейнічы Баранов. Закидывае ён у штрафную.